У эфіры радыё Свабода, з вами Алексей Знаткевич і з намі цяпер на сувязі Эдвард Лукас, былы рэдактар брытанскага часопісу «Экономіст», а цяпер ён даследчык базаванага ў Вашынгтоне Цэнтру даследаванняў еўрапейскай палітыкі. Hello, Mr. Lucas. Hello. Мне сказалі, што вы наведвалі Беларусь у 94 годзе, калі адбываліся першыя прэзідэнцкія выбары. Ці можна было ўжо тады пабачыць карані таго, што цяпер адбываецца ў Беларусі? Дыктатуры, маштабных рэпрэсіяў? Ці гэта занадта прыцягнута за вушы, думаць, што гэта можна было пабачыць тады? Здаецца, упершыню я наведаў Беларусь у 1990 годзе, яшчэ да незалежнасці. І ад таго часу я рэгулярна прыязджаў туды. Я сапраўды асвятляў выбарчую кампанію Лукашэнкі, і я памятаю, як тады вельмі моцна адчуваў, што тэрмін прыдатнасці Вячеслава Кебіча ўжо даўно скончыўся. Лукашенка, які на той час вельмі актыўна прысутнічаў у парламенце, кіраваў антыкарупцыйнай камісіяй, прапаноўваў нейкія змены, і беларусы хацелі зменаў. Але мяне таксама вельмі напружвала пасіўная палітычная культура, вялікая прага стабільнасці і даволі нізкі ўзровень нацыянальнай свядомасці. Это вельмі моцна кантраставала з Літвой, краінай, у якой я жыў у той час. Мне здаецца, ад таго часу адбыліся вельмі значныя змены. Мы цяпер бачым вялікую колькасць актыўных людзей на вуліцы, якія шмат чым ахвяруюць, рызыкуюць, каб падтрымаць пераход Беларусі ў сучасны свет. І мне здаецца, што цяперашнія падзеі – гэта рух наўздагон. Вы даганяеце цягнік, які прапусцілі ў 90-е. Гэта, так бы мовіць, апошняя рэха рэвалюцыі 89-91 гадоў, якія пакончылі з камуністычнай уладай. Перад выбарамі ў жніўні Александр Лукашенко выкарыстоўваў рыторыку, паводле якой Беларусь была ў коле ворагаў. Ворагамі былі ўсе, у тым ліку Расія. Але праз некалькі дзён пратэстаў ён памяняў рыторыку, і Расія зноў стала вялікім сябрам. Ці вы лічыце, што Лукашенка цяпер цалкам залежыць ад расейскай падтрымкі? Ён не цалкам залежны ад расійскай падтрымкі і ніколі не быў. Заўсёды было нейкае напружанне. Крэмль мае свае інтарэсы, а рэжым у Менску свае. Часам яны перасякаюцца, часам канфліктуюць, часам перамагае адзін бок, часам другі. Часцей за ўсё, Расія, як мацнейшая і большая краіна, атрымлівае тое, чаго хоча. Але ёсць дадатковыя рэчы, якіх хоча Расія. Большая вайсковая прысутнасць, большы кантроль над транспартнымі, энергетычнымі сеткамі і самымі каштоўнымі прамысловымі прадпрыемствамі Беларусі накшталт трактарнага заводу ці Беларуськалію. Ёсць шмат рэчаў, якіх хоча Крэмль. А таксама ёсць рэчы, якіх яны не хочуць дапусціць. Яны не хочуць хаатычнага абвалу рэжыму Лукашэнкі. Для іх быў бы кашмар, калі б ён скончыў так, як Чаўшэску, або нават так, як абрынуўся камуністычны рэжым у Чэхаславаччыне ў 89 годзе. Бо, паводле іх, гэта было б кепскім прыкладам для самой Расіі. Таму з аднаго боку Крэмль хоча атрымаць яшчэ шмат што, але з другога ім нельга для гэтага занадта ціснуць на Лукашэнку, каб ягоны рэжым не абрынуўся. Well, I'll reframe this question about total dependence. Я перафармулюю гэтае пытанне пра поўную залежнасць. На вашую думку, калі Пуцін сёння альбо раней, праз тыдзень пасля выбараў, замест віншавання ў Лукашэнку заявіў, што падзеі ў Беларусі – гэта ўнутраная справа краіны і што ён прыме любы выбар беларускага народу. Наколькі гэта быў бы моцны сігнал для атачэння Лукашэнкі і як доўга ён бы застаўся ва ўладзе пасля такіх словаў Пуціна? How long would Lukashenko stay in power after such words of Putin? Well, there are several questions there. I think that what the Kremlin is doing at the moment is playing for time. Тут некалькі пытанняў. Я думаю, што цяпер Крэмль цягне час. Яны спадзяюцца, што лукашэнкавы сілавікі будуць па-ранейшаму выходзіць на працу і падтрымліваць яго, а пратэсты апазіцыі не набяруць, а страцяць сілу. Я не ўпэўнены, што гэта правільны разлік, але ён не беспадстаўны.
Дастаткова доказаў, каб лічыць, што з прыходам зімы і з цягам часу людзі будуць больш запалоханыя рэпрэсіямі і пратэсты апазіцыі зробяцца меншымі. Лукашенка заявіў пра змены ў Канстытуцыі. І мне здаецца, гэта тое, што мы атрымаем. Нейкую спробу рэжыму ўцягнуць апазіцыю ў перамовы пра Канстытуцыю, магчыма, пра пераход ад прэзідэнцкай рэспублікі да парламенцкай ці нешта такое. Я не думаю, што гэта будзе шчырая прапанова. Мэтай будзе адцягнуць увагу, а не сапраўды рэфармаваць краіну. Але калі такі працэс пачнецца, Крэмль можа паспрабаваць адсунуць Лукашэнку ў бок і паставіць на некага менш таксычнага з гледзяшча грамадства. А калі ён паедзе ў Маскву, ён можа раптам моцна захварэць на грып ці COVID-19, а ў гэтым часе ў Менску можа адбыцца палацавы пераварот. Ідэальны вынік для Крэмля, каб недзе да наступнага лета Лукашенко ўжо не быў прэзідэнтам, але рэжым застаўся ва ўладзе, а апазіцыя страціла імпэт, была разгубленая і падзеленая. Тады справы маглі б працягвацца ў нармальным для Крамля рэчышчы. Тры гады таму ў інтэрв'ю нашаму радыё вы казалі пра дылему, з якой сутыкаецца Захад. Як падтрымаць беларускую незалежнасць і суверэнітэт, але пры гэтым не падтрымліваць рэжым. Як гэта змянілася ў цяперашняй сітуацыі? Мы па-ранейшаму маем гэтую дылему. Трэба сказаць, што Захад не вельмі фокусуецца на Беларусі, за выняткам Літвы, якая вартая павагі за падтрымку свабоды, дэмакратыі і суверэнітэту Беларусі. Але ў свеце адбываецца шмат іншых рэчаў, і Брусэль, Вашынгтон, Берлін і Лондан увесь час пераносяць увагу на іншае. Цяпер рызыка, што Беларусь паглынуць цалкам у нейкую саюзную дзяржаву, мінімальная. Хоць у мінулым гэта была сур'ёзная засцярога. Выглядае, што цяпер гэта ўсур'ёз не разглядаецца, і гэтай фундаментальнай пагрозы беларускаму суверэнітэту няма ў парадку дня. Я думаю, што сапраўдная дылема для Захаду цяпер у тым, што мы хочам падтрымаць апазіцыю, але не хочам, каб апазіцыя атрымала цэтлік празаходні. Вельмі важна, каб гэта не бачылася так, што Беларусь хоча далучыцца да НАТО ці Беларусь хоча далучыцца да еўразвязу. От тут вядзецца пра тое, што беларусы хочуць дэмакратыі, і гэта выдатна. Але калі б мы з вялікім энтузіязмам падтрымалі апазіцыю, далі б грошы, палітычнае навучанне, дасылалі б мільёны сцягоў і плакатаў, дык для рэжыму і Крамля было б лягчэй сказаць, гэта не сапраўдная апазіцыя, гэта заходнія марыянеткі. Ёсць знакаміты расійскі выраз «мядзведжая паслуга», ці, як мы кажам, «пацалунак смерці». І ў гэтым праблема. Мы хочам выявіць павагу і падтрымку, але захаваць дыстанцыю, каб не пагоршыць справы. Вы сказалі, што найгоршая пагроза пакуль не ў парадку дня, поўная інтэграцыя ці, так бы мовіць, аншлюз. Але ці бачыце вы варыянт, што Расія ўжыве вайсковую сілу, калі пабачыць, што сітуацыя ў Беларусі выходзіць з-пад кантролю ў стылі апошніх дзён Чаўшэску? Я думаю, перад Пуцінам сапраўдная дылема. Цяпер пратэсты не маюць моцнага антырасійскага характару. Гэта не Майдан, дзе людзі былі супраць Януковіча, бо казалі, што Януковіч марыянетка Пуціна. Але для Расіі ёсць небяспека, што гэта ператворыцца ў антырасійскі рух і атрымае моцную геапалітычную афарбоўку. Гэта было б катастрофай для Расіі, бо яны ўжо страцілі Украіну, Цэнтральную Азію, збольшага страцілі Каўказ. Яны не хочуць страціць яшчэ і Беларусь. А гвалтоўны аншлюз цяпер, насуперак жаданням грамадства, рызыкуе крышталізаваць у Беларусі антыкрамлёўскія пачуцці, якія пакуль што прыхаваны.
Было нашмат лягчэй дамагацца саюзнай дзяржавы, аншлюсу, калі людзі казалі, нам не падабаецца Лукашенка, магчыма, справы пойдуць лепш, і мы станем багацейшымі, калі зробімся часткай Расіі. Калі Расія была ў лепшым стане, яна была больш прывабнай, і, магчыма, людзі думалі, што няма асаблівай альтэрнатывы. Але цяпер ёсць сапраўдны шанец на дэмакратыю. І калі выбіраць паміж дэмакратыяй і тым, каб стаць часткай Расіі, людзі абіраюць дэмакратыю. Таму Пуцін зацікаўлены, каб гэты выбар не быў ясна пастаўлены перад людзьмі. Вы былі карэспандэнтам у краінах Цэнтральнай і Ўсходняй Еўропы, калі не памыляюся, з 1986 году, так? Так. Вы назіралі за тымі зменамі, якія адбываліся ў гэтых краінах. З вашага досведу, якую параду вы б далі людзям, якія цяпер пратэстуюць і хочуць новай Беларусі? Як паўплываць на дзяржаўных чыноўнікаў, на міліцыю і сілы бяспекі, каб яны пераходзілі на другі бок? Я заўсёды неахвоча даю парады ў такіх выпадках, бо я не беларусы, я не ў Беларусі. Усё, што я скажу, мае меншае абгрунтаванне, чым меркаванне людзей, якія знаходзяцца на месцы падзеяў. Але некалькі рэчаў мне падаюцца важнымі. Адна з іх – патрэба ў сапраўднай арганізацыі. Я памятаю рух «Салідарнасць» у Польшы ў 80-е гады. Яны мелі шчыльную, разгалінаваную сетку з добрымі рэсурсамі паўсюль. На кожным прадпрыемстве, у кожнай школе, у кожным кутку Польшчы была нейкая частка арганізацыі «Салідарнасці». Яны мелі каналы сувязі, грошы, каб падтрымаць людзей, якія трапілі пад пераслед. Это была сапраўды сур'ёзная агульнанацыянальная арганізацыя. Мне здаецца, это вельмі важна, каб захоўваць ініцыятыву і настрой пратэстаў. Калі вы хочаце страйкаваць, я лічу, што было б вельмі важна мець паспяховыя страйкі, дык трэба, каб людзі на прамысловых прадпрыемствах і вялікіх дзяржаўных службах адчувалі, калі мяне звольняць, мая сям'я не будзе галадаць, нехта мяне падтрымае. Напрыклад, у страйкавых фондах ёсць $6 мільёнаў. Калі падтрымаць сям'ю каштуе $500 на месяц, а страйкуюць 10 000 чалавек, дык вы можаце пабачыць, наколькі гэтага хопіць. І чым большы страйк, тым больш грошай вам спатрэбіцца. Збор грошай і арганізацыя – гэта важна. Другая важная рэч – працаваць з нізавымі структурамі рэжыму. Рэжым часам можа быць расколаты наверсе, але вам ад гэтага мала карысці, бо там кожны будзе гэтаксама кепскі, як і астатнія. Часам рэжымы абвальваюцца ад масавых пратэстаў, і да гэтага трэба імкнуцца. Але яны таксама разбураюцца знізу, і мне здаецца, што ў гэтым вельмі дапамагае ідэя пазбаўляць масакамонаўцаў і іншых супрацоўнікаў службаў бяспекі і арганізоўваць сацыяльны ціск на іх. Яшчэ адна важная рэч – будаваць больш шматгранную інтэрпрэтацыю падзеяў. Мне здаецца, недастаткова сказаць, дэмакратыя – это добра, а Лукашенко – дрэнна. Варта паглядзець на беларускую гісторыю, паглядзець на карані ў 1918, у 1863 годзе і яшчэ раней у Вялікім княстве Літоўскім. І сказаць, што ідэя, быццам Беларусь проста былая Савецкая Рэспубліка, якая амаль выпадкова стала незалежнай у 91 годзе, это неправільнае прачытанне гісторыі. Беларусь у сэрцы Еўропы і мае вельмі глыбокія карані у еўрапейскай культуры і цывілізацыі. Я б хацеў пабачыць на гэтым большы акцэнт. Это дапаможа стварыць больш прывабную і ўстойлівую карціну, чым толькі непасрэдны фокус на дэмакратыі і палітычных вязнях, якімі б важнымі не былі гэтыя тэмы. У кантэксце таго, што вы сказалі пра страйк, што вы думаеце пра ультыматум, які агучыла рэжыму Святлана Ціханаўская? Наколькі небяспечна называць нейкія крайнія тэрміны, і ці можа гэта нашкодзіць пратэсту, калі пасля 25 кастрычніка страйку не будзе? Я спадзяюся, што гэта спрацуе. Думаю, што гэта рызыкоўная справа. Магчыма, тут такі падыход, што надыходзіць зіма, а ўзімку будзе нашмат менш магчымасцяў для дэманстрацыі, і апазіцыі даводзіцца спяшацца. І, магчыма, заклік да агульнага страйку ад 25 кастрычніка – гэта не найлепшы, але найменш кепскі варыянт.
Гэта будзе вялікі экзамен на давер, а экзамен можна не толькі здаць, але і праваліць. Калі страйк будзе эпізадычны і не спыніць краіну, дык гэта будзе сімвалічная перамога рэжыму. Это вялікая стаўка, і я быў бы рады ведаць, што ідзе руплівая падрыхтоўка, што ёсць шмат грошай і іншай падтрымкі людзям, якіх будуць запалохваць напярэдадні страйку. Я спадзяюся, што буду здзіўлены ў добрым сэнсе. And that the organisation was really tip top, but I hope to be surprised. На сайце Цэнтру даследаванняў еўрапейскай палітыкі ёсць ваш артыкул, дзе вы заклікаеце падтрымаць рэпрэсаваных у Беларусі, у тым ліку фінансава, а таксама стварыць праграмы навучання для беларускіх студэнтаў у заходніх універсітэтах. На вашу думку, ці ёсць цяпер палітычная падтрымка для гэтых ідэяў у заходніх сталіцах? Калі б была падтрымка, мне не трэба было б да гэтага заклікаць. Значыць, адказ не? Ведаеце, я ўжо казаў раней, што ўвага Захаду адцягнутая на іншыя рэчы. Пандэмія, сур'ёзныя эканамічныя праблемы, заклапочанасць Кітаем. Беларусь толькі адно з пытанняў парадку дня, і я вельмі рады бачыць, што нямецкае кіраўніцтва так сур'ёзна ставіцца да Беларусі. But I think there's a long way to go. Але тут яшчэ трэба шмат працы. І якраз мая роля ў даследчым цэнтры фармуляваць магчымыя варыянты палітыкі і спадзявацца, што людзі скарыстаюцца маёй парадай. Але ёсць небяспека, што заходняя публіка стоміцца ад гэтай штотыднёвай гісторыі з дэманстрацыямі, смелымі людзьмі, сцягамі, плакатамі, міліцэйскай жорсткасцю, арыштамі. Яны скажуць, мы ўжо бачылі гэты фільм, і гэтая гісторыя пяройдзе з першай старонкі на менш чытаныя старонкі, а потым ператворыцца ў кароткі абзац у выпуску навінаў. Калі вы хочаце ўтрымаць міжнародную ўвагу, над гэтым трэба вельмі сур'ёзна працаваць. Я думаю, што гэта будзе вялікі тэст для каманды спадарыні Ціханаўскай і для беларусаў увогуле. Захаваць міжнародную ўвагу, а таксама мець вельмі канкрэтныя патрабаванні. Мы хочам, каб вы зрабілі гэтае сёння, а тое заўтра. Гэта дапаможа захаваць увагу. Калі вы тут кажаце пра патрабаванні, вы маеце на ўвазе патрабаванні да каго? Напрыклад, калі вы размаўляеце з нямецкім урадам, дык вы можаце сказаць, мы хочам, каб вы сказалі вось гэта Крамлю, а вось гэта варта сказаць Кіеву. А таксама мы хочам, каб вы сказалі нешта Варшаве і нешта Менску. Гэта складаная серыя дыпламатычных, эканамічных і іншых ініцыятываў, якія трэба зрабіць. І тут трэба мець ясную стратэгію, якіх крокаў вы хочаце ад сваіх замежных сяброў. Недастаткова проста казаць «падтрымайце нас». У іншым, ужо не вашым артыкуле на сайце Цэнтру даследаванняў еўрапейскай палітыкі ёсць заклік да больш маштабных санкцыяў супраць тых, хто фальшаваў выбары і ўдзельнічае ў рэпрэсіях у Беларусі. Супрацоўнікаў міліцыі, службы бяспекі, суддзяў, якія выносяць прысуды за пратэсты. Там сказана, што абмежаваныя санкцыі, якія цяпер увёў еўразвяз, робяць больш шкоды, чым карысці. Вы згодны з такой думкай? Я заўсёды крыху скептычны ў адносінах да санкцый. Іх лёгка ўвесці і цяжка зняць. І мяне хвалюе, што заходнія краіны могуць сказаць «Выдатна, жанчына з выбарчай камісіі больш не можа ездзіць да нас». А яна і так асабліва не ездзіла. Што тычыцца вярхушкі рэжыму, дык яшчэ пытанне, ці шмат з іх маюць банкаўскія рахункі на захадзе або ездзяць адпачываць у заходнія краіны. Прэзідэнт, або хацелася б сказаць, былы прэзідэнт Лукашенка бываў у Аўстрыі, і, магчыма, там ёсць нейкія сувязі. Але агулам я лічу, што санкцыі часта служаць заменай палітычным рашэнням. Яны могуць дапаўняць палітычны курс, але не замяняць яго. Дзякуй вялікі, спадар Лукас. Магчыма, вы хацелі б нешта сказаць людзям у Беларусі, якія цяпер выходзяць пратэставаць на вуліцы, рызыкуючы здароўем і часам жыццём.
Такія людзі, як я, якія добра ведаюць краіну, хоць цяпер у мяне ўжо няма магчымасці туды прыехаць, захапляюцца вашай мужнасцю. Я лічу, што вы змагаецеся за рэчы, пра якія мы на Захадзе часам амаль забываемся. Людзям, якія змагаюцца за справядлівасць, дэмакратыю і правы чалавека ў іншых краінах, натхняльна бачыць, як за гэта змагаюцца людзі ў Беларусі, прыносячы вялікія ахвяры. Thank you very much. З нами на сувязі быў Эдвард Лукас, былы рэдактар часопісу «Экономіст», брытанскага часопісу, а цяпер ён даследчык базаванага ў Злучаных Штатах Інстытуту Цэнтру даследаванняў еўрапейскай палітыкі. Дзякуй, заставайцеся з свабодай і падпісвайцеся на наш канал, калі ласка, націсніце званочак пад гэтым відэа. Thank you so much. До побачення.